Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 28. Вокзал, микрорайон Любинский. Наступны прыпынак. Вулица Карповича. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вулица Карповича. Наступны прыпынак. Открытое акционерное товариство «Коминтерн». Наступны прыпынак. Открытое акционерное товариство «Коминтерн». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Открытое акционерное товариство «Коминтерн». Наступны прыпынак. Школа номер 19. Наступны прыпынак. Школа номер 19. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Школа номер 19. Наступны прыпынак. Вулица Барыкина. Наступны прыпынак. Вулица Барыкина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вулица Барыкина. Наступны прыпынак. Третья школа. Наступны прыпынак. Третья школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Третья школа. Наступны прыпынак. Кинотеатр «Кастрычник». Наступны прыпынак. Кинотеатр «Кастрычник». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Кинотеатр «Кастрычник». Наступны прыпынак. Вулица Шкалова. Наступны прыпынак. Вулица Шкалова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вулица Шкалова. Наступны прыпынак. Вулица Быхаўская. Наступны прыпынак. Вулица Быхаўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вулица Быхаўская. Наступны прыпынак. Вулица Жукова. Наступны прыпынак. Вулица Жукова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вулица Жукова. Наступны прыпынак. Монумент воинам-интернационалистам. Наступны прыпынак. Монумент воинам-интернационалистам. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Монумент воинам-интернационалистам. Наступны прыпынак. Вулица 60 год СССР. Наступны прыпынак. Вулица 60 год СССР. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вулица 60 год. Наступны прыпынак. Микрорайон Любинский. Канцавы. Наступны прыпынак. Микрорайон Любинский. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Микрорайон Любинский. Канцавы.